Холодливыми вежами стелется, в черном небе бакыева шляха, алмазный аркан, видать каменем. А задум у мяне столькі, што калі б была свабода, і калі б далі мне гадоў 60 жыцця, напісаў бы 100 тамоў, далі Бог. Я іх нават магу прадаваць і не стану бяднейшым. Ён пісаў гэта ў 1957 годзе. Уладзімір Семёнович Караткевіч нарадзіўся 26 лістапада 1930 года ў Оршы у сям'і інтэлігентаў з глыбокімі шляхецкімі каранямі. Гістарычныя раманы, дзедавы легенды і паданні паўплывалі на рамантычнага юнака. Вершы, апавяданні, п'есы Уладзімір пісаў у школьныя гады, мацаваў свядомасць і старадаўні беларускі горад. Пасля Оршы быў Кіеў, славуты Кіеўскі універсітэт імя Тараса Шаўчэнкі, філалагічны факультэт. Я нарадзіўся на Дняпры, і ён у Кіеў цячэ з майго сэрца. Як не любіць горад твайго студэнцтва, яго старадаўнія помнікі архітэктуры, вуліцы з водарам старасветчыны, паркі. Як абмінуць Пячорскую лаўру, калі твая душа ўжо настроена на згукі мінуўшчыны, а дняпроўскія спускі. Тут лёс паказаў свой знак. Аднойчы Володзі Безбілетніка кандуктарка высадзіла з трамвая. Вагон пайшоў пад спуск, з'ехаў з рэек і ўрэзаўся ў браму. У старажытным горадзе, адкуль пайшла гісторыя ўсходнеславянскіх народаў, Караткевіч глыбей зразумеў мінулае. Дапамагалі багатыя бібліятэкі і архівы. Пазней ён не раз адзначаў, што здалёк мацней палюбіў сваю Беларусь і яе людзей. Калі б гэта ад мяне залежала, то кожнага вучня дзесьці ў класе 9 пасылаў бы на які час у іншую рэспубліку, каб адчуваў тугу аб сваім, рос патрыётам. Киевский университет и Киев отыграл великую роль у формовании и становлении таленту Владимира Караткевича. И в студэнцкія гады напісаў ён шэраг цікавых прац самага рознага кшталту. Таксама ў гэты час пачаў даследаваць, вывучаць паўстанне 1863 года. Якраз тэмай яго будучай кандыдацкай дысертацыі была такая тэма: адлюстраванне паўстання 1863-64 гадоў у Польшчы, Беларусі, Літве пад кіраўніцтвам Каліноўскага. І ён збіраў матэрыялы. І гэтай асновай дысертацыі пра паўстанне Каліноўскага пазней яму вельмі прыдаліся пры напісанні яго славутага рамана «Каласы пад сярпом тваім». Вёска Лісавічы Тарашчынскага раёна Кіеўскай вобласці. Тут Караткевіч настаўнічаў 2 гады. Пісаў вершы і рыхтаваў да друку свае першыя зборнікі. Адсюль слаў лісты Максиму Танку. Вот его, скажем, вот эту «Гуси-лебеди в лугах зеленых», лиричные такие, «Гладить крылы белые облаки, сокол прагнучий, крови соленой рвется у сокольника с руки, ноги коней гребуют землею, яростная сила в скакуне, отбылося это все со мною. Али это сон и яблонь снег, только в сне не выпью столько гора, ведаю, що я звонив у щит, я громив татар под Крутогорьем, я крышив крыжацкие мячи, кров дали мне поплавые пожни, голос, бор дремучий и чарот. Я с тобою до крови опошней, мудрый мой
и вечный мой народ. Это, казалось бы, Есенина читать то одно, а это тоже ж такое. У нас было, свои были идеалы, свои, скажем, воззрения на жизнь. Он близок нам был. Для нас было это открытием, откровением прям. Вот мы уходили, когда мы распрощались со школой, и вот там на высокой горе, на самой высокой горе нашего села, мы не только прощались с своей юностью, расставались, вернее, мы расставались с нашим учителем. И он нам говорил, что наше общество ждут большие перемены. Пісьмовы стол Уладзіміра Караткевіча. Як быццам дагэтуль чакае ён свайго гаспадара. Пасля чарговага падарожжа кожны раз на ім з'яўляліся рэдкія каменьчыкі, марскія зоркі, аскепкі даўніны. Перад партрэтам Кастуся Каліноўскага гаспадар запальваў свяцільнік толькі раз у год, 21 сакавіка, у гадавіну пакутнай смерці свайго героя. Каліноўскі стаў самай вялікай любоўю майстра, яго натхненнем і яго героем. Караткевіч бачыў гэтую гістарычную несправядлівасць, што абсалютна іначай, чым трэба, трактуецца рухаючыя сілы гэтага паўстання. Яму ж не верылі многія, гаварылі, якая шляхта, ты ж сяляне паўставалі. Чаго ты робіш галоўным героем чалавека, які павінен быў душыць паўстанне. А сяляне, на самай справе, вот тут, на Міншчыне, сяляне ўдзельнічалі ў паўстанні толькі там, у заходняй частцы. Гэта паўстанне было вельмі важным для фарміравання самасвядомасці беларускага народа. Яно паўплывала на далейшае развіццё. Тое, што Кастусь Каліноўскі пасеяў у 1862-63 годах праз мужыцкую праўду, праз сваю дзейнасць, тое прарасло праз 30-40 гадоў пазней у творчасці Францішка Багушевіча, у нашай ніве прарасло, у Купалі Коласе прарасло. У канцы 1962 года, пасля сустрэчы Хрушчова з маскоўскімі мастакамі, паднялася хваля барацьбы з так званым фармалізмам. Адшчапенцаў пачалі шукаць па ўсім творчым калектывам, у тым ліку і ў Саюзе пісьменнікаў БССР. У беларускай літаратуры адной з першых ахвяр стаў Уладзімір Караткевіч. Набраны да друку кніжны варыянт рамана «Нельга забыць» быў знішчаны. На пачатку 1967 года сябры завялі Караткевіча на канцэрт вядомага угадвальніка думак Вольфа Месінга. Яму была прапанована картка са спісам кніг, з якога трэба было выбраць творы Караткевіча. Месінг не памыліўся і дадаў, што мае справу з творамі таленавітага чалавека. Назаўтра Караткевіч сустрэўся з Месінгам у гатэлі. Той даў некалькі парад і прадказаў, што пасля усялякіх выпрабаванняў сітуацыя яго як пісьменніка зменіцца да лепшага, але будзе ўжо позна. Караткевіч, як пісьменнік, раскрыўся надзвычай шматгранна. Ён плённа працаваў як паэт, як празаік, як драматург, як публіцыст, як перакладчык, як літаратурны крытык, як аўтар сцэнарыяў, і яго талент быў надзвычай шматгранны. Ён мог перадаць дух, каларыт таго часу, яркія непаўторныя характары, закрануць, выявіць думку народную, паставіць і вырашаць праблему мастацкага канфлікту, значнага мастацкага канфлікту, і пісьменнік гэта зрабіў. І мне хочется сказаць, што Караткевіч для Беларусі выканаў такую ролю, як Вальтер Скотт для англійскай літаратуры, як Генрік Сянкевіч для польскай літаратуры. Караткевіч шмат зрабіў для буджэння самасвядомасці беларускага народа, для буджэння ў ім гістарычнай памяці. Это яго каштоўнасць, яго творчасці, это яго сапраўдны подзвіг, што ён стварыў мастацкі летапіс
життя білоруського народу на протягу значного часу. Славуты беларускі горад Рагачоў. Ён стаў значнай старонкай жыцця і творчасці Караткевіча, як акопы для Купалы, Болдзіна для Пушкіна. У дзедавай хаце, дзе жыў дзядзька Ігор Грынкевіч, Уладзімір меў свой пакой. Тут была напісана паэма «Зямля дзядоў», завершаны раман «Хрыстос прызямліўся ў гародні», аповесць «Чазенія». І раман «Каласы пад сярпом тваім». Пачатак твора нарадзіўся ў вёсцы Азярышча, недалёка ад горада. Той грушы, з якой пачынаюцца каласы, даўно ўжо няма на дняпроўскай кручы. Падмыла вадой. Але іншыя дрэвы учэпіста трымаюцца каранямі за адхон, насуперак усім стыхіям. Вялікі прыхільнік і знаўца гісторыі роднай зямлі, Караткевіч шмат часу праводзіў у архівах і бібліятэках. Мне б вельмі хацелася, каб людзі раптам адкрылі мора паэзіі ў беларускай гісторыі, як калісьці адкрылі ў шатландскай. Пісаў некалі Караткевіч Максіму Танку. У поравень з Гусоўскім, які першым зрабіў зубра сімвалам нашай краіны, Уладзімір Караткевіч праз свой знакаміты твор «Зямля пад белымі крыламі» стаў хросным бацькам іншага сімвала – бусла. Разам з птушкаю мы ўздымаемся над будзённасцю, каб адчуць усю нашу цудоўную Беларусь. Ведаеце, што з пісьменнікаў 60-х, 70-х, 80-х гадоў ён бадай самую вялікую ролю адыграў. Ну, безумоўна, у Быкава іншыя былі мэты паказаць гераізм Вялікай Адчайнай вайны. У іншых пісьменнікаў былі іншыя мэты, а ён пачаў з каранёў, таму што гістарычная памяць, нацыянальная самасвядомасць заўсёды абапіраецца на карані. Ён пісаў так, каб адначасова было максімум захапляльнасці, папулярнасці, займальнасці і максімум, так сказаць, гістарычнай праўды і заклікаў да таго, каб браць прыклады з герояў гэтых твораў. Ну, возьмите хаця бы «Дзікае паляванне караля Стаха», здаецца, прыгодніцкі фільм, а дзеткі, пяцікласнікі, мне расказвалі, значит, бацькі, яны чыталі ноччу, прыкрыўшыся там коўдрай і запаліўшы электрычны фонар, ліхтар, яны, значит, чыталі гэта запоем за одну ноч. Караткевіча страшна абурала, калі хтосьці сцвярджаў, што раней у беларусаў, апрача каўтуна і лапцяў, нічога не было. Каб даказаць адваротнае, ён не раз ездзіў у экспедыцыі з навукоўцамі, якія рыхтавалі шматтомны збор помнікаў гісторыі і культуры Беларусі. Удзельнічаў у здымках дакументальных фільмаў пра архітэктуру і прыроду краіны. Даваў водгукі маладым навукоўцам, сустракаўся з выкладчыкамі і студэнтамі. Аднойчы падчас вечарыны, якая адбывалася ў брэсцкім педінстытуце імя Пушкіна, на эту вечарыну, недзе, відаць, пад канец яе, прыйшла выкладчыца гісторыі КПСС. Караткевіча яна чытала да гэтага і захаплялася Караткевічам. Яна зайшла ў той час, калі ён гаварыў, студэнты расступіліся, выкладчыца прыйшла, дацэнт, далі ёй месца. Ну і Караткевіч, адказваючы на нейкае пытанне, гаварыў, якой павінна быць гістарычная літаратура. І раптам Валянціна Браніслаўна, а яна за словам у кішэнь не лезла, раптам кінула рэпліку. Вы бы так писали, как Короткевич, тогда могли бы рассуждать об исторической прозе. Ну, конечно, зала и покатилась от смеху. Яна спачатку, Валентина Васильевна, не зразумела, чаму. Это ёй растлумачылі, дык гэта ж Короткевич. Ну, натуральна, Короткевич
як кажуць, паклаў вока на Валентину Браніславну. Валентина Браніславна таксама зрабіла ўсё, каб з ім пазнаёміцца. І праз 4 гады, у 71 годзе, яны пажаніліся. У канцы 60-х Караткевіч адышоў ад прозы і амаль цалкам аддаўся кінематографу. Па яго сцэнарыях здымаюцца мастацкія фільмы «Жыцце і ўзнясенне Юрася Братчыка» па раману «Хрыстос прызямліўся ў гародні», «Дзікае паляванне караля Стаха», «Чорны замак Альшанскі». Сябры не вельмі ўхвалялі захапленне Караткевіча кіно. На тое Владзімір Сямёнавіч адказваў: «Ні чорта вы не шурупіце ў кіно. Гэта ж магутная сіла. Раман у нашых беларускіх умовах прачытае 10, 20 тысяч чалавек. А добры фільм паглядзяць мільёны. Разумееце, якая мажлівасць уздзейнічаць на народ, абуджаць яго годнасць, яго памяць». Калі мы яго папікалі, а чаму ты не канчаеш каласы? А ён говорить, а мне лёгка, уперадзе кроў, а уперадзе пакаранне смерцю, а уперадзе Каліноўскага вешаюць у Вільні, а уперадзе катарга, ссылка. Мне лёгка сваіх любімых герояў на это. Вот там это была псіхалагічная прычына, дзеля якой Караткевіч і унутрана не мог закончыць гэты твор. Ён асобныя раздзелы пісаў, хаця не выключаю такой мажлівасці, што твор быў, мусіць, амаль закончаны. Чаму? Калі Караткевіч паехаў разам з Валентинай Браніслаўнай на поўдзень, адпачываў у Крыме, вярнуўся у кватэры, многае знікла. Ну, розныя варыянты я тут не буду разбіраць, таму што і міліцыя так не разабралася, ці там свае, ці чужыя дзейнічалі. Але мяне здзівіла і азадачыла фраза Володі такая: яны білі пад дых, ведалі, што браць. Ну, тое, што там засталіся некаторыя залатыя рэчы, то мы можам так дадумавацца, што, можа быць, яны іх не знайшлі, не пабачылі. Але ж узяты былі, відаць, рукапісы, таму што мы пыталіся у яго, ну скажы, Володя, так што знікла? А ён, говорю, білі пад дых, ведалі, чаго ім хочацца. У канцы 70-х гадоў Караткевіч шмат хварэў. Невялікія перыяды палёгкі выкарыстоўваў для сустрэч з чытачамі. Прабачце мне, но у мяне ад хвалявання сеў голас. І таму я буду гаварыць з вамі крышечку таким, хрыплаватым. Сябры мае і сяброўкі, няўжо вы думаеце, што я быў бы чагосьці варты без вас, якія сышліся сюды з большай ці меншай там кожнай дозай сімпатыі да мяне? Мабыць, нічога не быў бы варты без вас, дарагія. Без зямлі беларускай вялікай, без вялікага беларускага народа, без вялікай беларускай мовы. І таму дзякую вам за тое, што вы ёсць. Дзякую зямлі беларускай за тое, што я еў яе хлеб чорны, піў яе смачную ваду, дыхаў яе паветрам, паціскаў самыя верныя на свеце мужчынскія рукі ў дружбе, рукі нашых мужчын. І зрэдку шанцавала мне і цалаваць рукі самых мілых істот на свеце, наших жанчын. Дзякую вам, людзі, яшчэ раз, 1000 раз дзякую вам. Без вас я нішто. У пачатку 1981 года пачалася новая чорная паласа. Захварэла жонка. Шматлікія аперацыі не дапамаглі Валянціне Браніславаўне.
знаёмства, пасля жыццё з Караткевічам карэнным чынам яе змяніла. Яна стала сапраўднай беларускай, не толькі па-беларуску яна ўвесь час гаварыла. Яна выступала за ахову помнікаў. Адзін час яна была, кіравала складаннем складаннем матэрыялу для выдання помнікі архітэктуры і культуры Беларусі. Выйшаў гэты збор твораў, збор помнікаў архітэктуры і культуры Беларусі ў 6 тамах. Яны з Караткевічам аб'ездзілі ўсю Беларусь. Караткевіч добра, апрача ўсяго, фатаграфаваў. Ён фатаграфаваў гэтыя аб'екты. Валянціна Браніслаўна апісвала, пісала, у архівах шукала гэтыя помнікі. У іх такі тандем творчы нават утварыўся, што это цяжка знайсці прыкладаў іншых. Страціўшы жонку, Караткевіч адчуў адзіноту і дзіцячую бездапаможнасць. Ой, Косю, мой Косю, чому ж ти не весел? Чому ж ти, мой Косю, головушку звесил? Родныя угаварылі пісьменніка з'ездзіць у Оршу, спадзяючыся, што бацькоўская хата, Дняпро уратуюць ад душэўнай прыгнечанасці, але вынікі былі толькі часовыя. У апошні год жыцця Караткевіч часта прыходзіў у гэты сквер, садзіўся каля фантана, чытаў кнігі, пісаў вершы. І з фантана, раскрыліўшы крылы, праз вясёлы, халодны звон, усімі рэшткамі бронзавай сілы лебедзь рвецца табе наўздагон. Марна рвецца, бо ў звоне і граі, у мільёнах вясёлкавых слёз хлопчык лебедзю шыю сціскае, як адвечны няўмольны лёс. Ён хутчэй за ўсё ўсё-такі бачыў свет як мастак, як пісьменнік бачыў. Яго філасофія была безумоўна дыялектычная. Ён імкнуўся знайсці рацыянальнае ў любым вывучэнні. Караткевіч, як філосаф, вучыць нас, што трэба з усяго для свайго народу і для сябе самога браць тое, што карысна. У прачуванні, што жыць яму засталося нядоўга, Караткевіч адпраўляецца ў развітальнае падарожжа па Прыпяці. Гэтую раку, беларускае Палессе, пісьменнік любіў усёй душой. Капаюць слёзы, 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 капаюць слёзы, зусім як калісь, калісь, калісь. Нібы ўспаміны аб сонцы, аб танцы вясеннім бярозавым і аб навекі далёкай зямлі, зямлі, зямлі. Апошні здымак зроблены на Прыпяці 16 ліпеня 1984 года. 25 ліпеня Уладзіміра Караткевіча не стала.